У старажытныя часы людзі пакланяліся катам, і каты пра гэта не забылі. 27 мая 1941 года нямецкі лінкар «Бісмарк» затануў у баі. Выжылі толькі 118 з 2200 членаў экіпажу. Калі брытанцы наблізіліся, каб узяць палонных, то ўбачылі, што выжыў яшчэ нехта. Чорна-белы кот, які трымаўся за дошку. На караблі кот паляваў на мышэй і падымаў баявы дух брытанцаў. Пакуль не ўдарыла раптоўная тарпеда, карабель і каманда патанулі. Але толькі не кот. Яго назвалі «Непатапляльны Сэм». Разам з выжылымі кот адправіўся на Гібралтар і служыў карабельным катом яшчэ на 3 суднах. Адно з іх таксама патанула, а потым перабраўся ў белфасtsкі прытулак для маракоў. Мала хто лічыць катоў карыснымі ў моры, ды і ўвогуле карыснымі кампаньёнамі для людзей. Але каты супрацоўнічаюць з людзьмі тысячы гадоў і дапамагаюць нам не менш, чым мы ім. Дык як жа гэтыя адзіночкі ператварыліся з дзікіх драпежнікаў у марскіх афіцэраў і канапавых гадаванцаў? Людзі прыручылі катоў больш за 10 000 гадоў таму на тэрыторыі ўрадлівага паўмесяцу на зары эпохі неаліту. Людзі вучыліся падпарадкоўваць прыроду і пачалі вырабляць ежы больш, чым маглі з'есці за раз. Земляробы захоўвалі лішкі збожжа ў вялікіх ямах і невысокіх гліняных сіласах. Запасы прыцягвалі полчышчы грызуноў і тых, хто на іх паляваў – Феліс сільвестрыс лібіка. Дзікі кот з паўночнай Афрыцы і паўднёва-заходняй Азіі. Гэта былі хуткія, лютыя і прагныя паляўнічыя. Яны былі вельмі падобныя да сучасных свойскіх катоў. Галоўнае адрозненне – старажытныя каты мелі большую мускулатуру, паласатую поўсць і не надта сябравалі з іншымі катамі і людзьмі. Бездань здабычы ў перапоўненых грызунамі сховішчах прыцягвала гэтых звычайна адзінокіх жывёл. Але каты навучыліся цярпець адзін аднаго і людзей побач дзеля ежы. Як і людзі навучыліся цярпець катоў дзеля бясплатнай абароны ад грызуноў. Гэта супраца аказалася настолькі ўзаемавыгаднай, што каты мігравалі разам з неалітычнымі земляробамі з Анатоліі ў Еўропу і Міжземнамор'е. Шкоднікі былі пошасцю і 7 мораў. Яны з'ядалі правізію і перагрызалі вяроўкі. Таму каты хутка сталі кампаньёнамі і для маракоў. Прыкладна ў той жа час, калі анаталійскія каты выправіліся ў плаванні, егіпцяне прыручылі і сваіх катоў. Іх шанавалі за здольнасць адпужваць змей, лавіць птушак і забіваць пацукоў. Таму каты хутка сталі вельмі важныя для егіпецкай рэлігіі і культуры. Ім падарылі неўміручасць у фрэсках, іерогліфах, статуях і нават магілах, міміфікуючы катоў разам з гаспадарамі. Егіпецкія каты плавалі па Ніле, абараняючы караблі ад атрутных змей. Потым перайшлі на больш буйныя судны і таксама сталі міграваць з порта ў порт. У часы Рымскай імперыі, плаваючы паміж Індыяй і Егіптам, караблі прывезлі ката азіяцкай стэпавай пароды. Праз стагоддзі ў час сярэднявечча егіпецкія каты дабраліся да Балтыйскага мора на караблях вікінгаў. І азіяцкія і афрыканскі каты, хутчэй за ўсё да таго часу ўжо прыручаныя, працягнулі вандраваць па Еўропе, а потым даплылі і да Аўстраліі з Амерыкай. Амаль усе сучасныя каты, якіх вы ведаеце, паходзяць ад азіяцкай або афрыканскай лініі. Але аналіз геному і малюнку поўсці паказвае, што ў адрозненне ад сабак, якія прайшлі праз стагоддзі селекцыі, сучасныя каты генетычна вельмі блізкія да старажытных. І нават зрабіўшы іх больш сацыяльнымі, мы не надта паўплывалі на іх натуральныя паводзіны. Іншымі словамі, сучасныя каты больш-менш тыя, што і былі. Дзікія жывёлы, паляўнічыя, якія не бачаць у нас гаспадароў. І улічваючы сумесную гісторыю, яны могуць мець рацыю. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.